Новая классика. Добрый дзень, сапраўды з вами праграма «Новая класіка». Я яе аўтар і вядучы Павел Канаш. Мы працягваем шукаць класіку ў сучаснасці. Расія ЗША ігра ў падземных пераходах лік 45-32 на карысць Расіі. Жадаеце даведацца пра гэта больш падрабязна? Слухайце далей нашу праграму.
Сёлета адбыўся цікавы эксперымент. Маскоўскі віяланчэліст і кампазітар Яраслаў Судзілоўскі ўзяў віяланчэль майстра Ігідзіуса Клетца 1624 года, яна была створана за 20 гадоў да нараджэння Антоніо Страдывары, і стаў іграць у маскоўскім падземным пераходзе. Амерыканскі скрыпач Джошуа Бэл за 45 хвілін ігры на скрыпцы Страдывары ў падземцы Вашынгтона зарабіў $32 з дробязю. Судзілоўскі за гадзіну выступлення перад прахожымі атрымаў 1200 рублёў, што складае амаль $45. За час выступлення Бэла ў вашынгтонскай падземцы міма яго прайшлі 1097 пасажыраў, з іх толькі 27 чалавек кінулі яму грошы. 2,5% ад усіх. Міма Судзілоўскага, які іграў у пераходзе пад Новым Арбатам, прайшлі каля 300 чалавек. Раскашэлілись хай і дробнай манетай, і добрым словам, і слоікамі з півам, і нават проста усмешкай і увагай амаль 100. Такім чынам, масквічы апынуліся куды спагадней сваіх сабратаў па розуме з Вашынгтона.
Тысячы прахожых штогадзіны мінуюць тунэль, спяшаючыся па сваіх руцінных справах і не аглядаючыся на пакрытыя шэрай кафляй сцены. Сэрцы іх не чапаюць жабракі, папрашайкі гітарысты, гандляры усялякім скарбам. Не стаў выключэннем і сціпла апрануты мужчына са старадаўняй віяланчэлю ў руках, які сядзеў на зэдліку ў пераходзе побач з кошыкам з дробязю. Прахожыя і не здагадваліся, што сталі часткай эксперыменту, які праводзіла расійская газета. «Гэта сэнсанс», – расказала карэспандэнту газеты сівая жанчына ў вялікіх акулярах, вочы яе бліскацелі. «Я пазнаю гэтую музыку нават у сне, таму што з ёй у мяне звязаны перажыванні маладосці. Якое выдатнае выкананне». Пенсіянерка Раіса Кавалёва аказалася адзінай, хто пазнаў твор вялікага кампазітара «Лебедь». Большасць жа прахожых паказвалі мала цікавасці да яшчэ аднаго папрашайцы, які мазоліць вочы. Імя гэтага папрашайкі добра вядома знаўцам класічнай музыкі. Расійскі віяланчэліст і кампазітар Яраслаў Судзілоўскі адважыўся на эксперымент, аналагічны праведзенаму нядаўна першай скрыпкай ЗША Джошуа Беллам у вашынгтонскім метро. Той адыграў на скрыпцы Страдывары перад нічога не падазраючымі прахожымі 45 хвілін. Яраслаў Судзілоўскі выбраў месца ў падземным пераходзе ў цэнтры Масквы пад Новым Арбатам. З сабой узяў віяланчэль майстра Ігідзіуса Клетца 1624 года і стаў іграць. Іграў поўную сілу, старадаўні інструмент выдаваў гукі незямной чысціні, так што прахожыя паступова сталі прыслухвацца. Хто спыняўся на хвіліну іншую, хто паскараў крок пры выглядзе кошыка. Няўжо расіяне падкачаюць перад амерыканцамі? Нарэшце перамога. Маладжавы мужчына ў строгім гарнітуры спыніўся, задуменна пастаяў мінут 5 і раскашэліўся. Кошык папоўніўся 500-рублёвай банкноты, а меркаванне назіральнікаў пра культурны ўзровень масквічоў рэзка павысілася. «Мне проста вельмі падабаецца, як гэта гучыць», прызнаўся аматар музыкі Яўгеній Смірнов, які аказаўся топ-менеджерам буйной маскоўскай кампаніі. «Не магу паверыць, каб тут пад зямлёй магло гучаць такое. У дзяцінстве я сам займаўся музыкай, але, на жаль, амаль усё пазабываў. Не падобна, што гэты музыкант стаіць у пераходзе з галечы».
прыхожых прайшло ўжо больш сотні. Судзілоўскі ўкладваў у выкананне душу, і гэта не прайшло незаўважаным. У вачах многіх прачынаюцца забытыя эмоцыі. Нейкі хлопец, які нясе некалькі слоікаў піва, кладзе парашку ў кошык і, адмахнуўшыся ад пытанняў замаскіраванага карэспандэнта, спяшаецца да выхаду. Дзе маладыя, модна апранутыя а-ля Сабчак дзеўчыны з рогатам праносяцца міма музыканта, ледзь не зваліўшы кошык. Зайздросна косіцца гітарыст, які стаіць далей у пераходзе, у яго адбіраюць хлеб. Але агрэсіі не выяўляе, наадварот, дае каштоўны савет. Ахвяраванне зручней лавіць адкрытым футаралам, ён вялікі і грошы разлетацца не будуць. Судзілоўскі дзякуе вопытнага калегу, але следаваць савету не спяшаецца. Адзін футарал унікальнай віяланчэлі даражэй, чым 20 гітар вулічных выканаўцаў. Для мяне гэта стала пазнавальным і злёгку шакіруючым доследам, прызнаўся пазней Яраслаў. І ў кансерваторыі, і ў розных, нават самых знакамітых музычных калектывах я не раз чуў расказы музыкантаў пра тое, што яны выходзілі на вуліцы сур'ёзна ад галечы, але сам з гэтым не сутыкаўся. І сёння ў нас хапае таленавітых выканаўцаў, якія валодаюць значна лепшай падрыхтоўкай, чым іншаземцы. Ну што такое кансерваторыя штата Індыяна ў параўнанні з маскоўскай? Узровень школы класічнай музыкі ў Расіі адзін з самых высокіх у свеце. Заплата, аднак, справа вельмі сумная. Тое, што Джошуа Белл зрабіў дзеля жарту, у нас робяць сур'ёзна.
Газета «Гвардзіан» паведаміла пра новае вынаходніцтва вучоных з Манчэстэрскага універсітэта, якое і самую заняпалую скрыпачку прымусіць гучаць так, як сапраўдная скрыпка Страдывары. Кіраўнік праекта Патрык Гайдэцкі сцвярджае, што прыгажосць страдыварыеўскага гуку абумоўленая першым чынам менавіта рэзанатарнымі асаблівасцямі корпуса скрыпкі. Гэтае назіранне і легла ў аснову прынцыпу працы электроннага Страдыварыуса. Гук дрэннай скрыпкі улоўліваецца мікрафонам, камп'ютар вылучае толькі гук струн, адкідаючы ўплыў корпуса, а потым апрацоўвае яго так, як быццам гэтыя струны былі на скрыпцы Страдывары і пускае атрыманы гук у дынамікі аўдыёсістэмы. Іншымі словамі, падчас ігры з выкарыстаннем гэтай чарадзейнай прылады струны застаюцца на скрыпцы, а яе корпус быццам бы падмяняецца закладзенай у камп'ютар электроннай копіяй корпуса сапраўднай скрыпкі Страдывары. А для таго, каб атрымаць такую электронную копію, корпус сапраўднай скрыпкі падвяргаецца ўздзеянню лазерных імпульсаў. Яе ваганні аблічбоўваюцца. Па словах распрацоўнікаў, праграмнае забеспячэнне сістэмы, названай Sound Wizard, можа быць адаптаванай і для іншых мэт, напрыклад, для якаснага выдалення шумоў пры аблічбоўцы старых LP-запісаў.
Разам з вами на канале Культура была новая класіка. Я Павел Канаш, развітваюся з вами да наступнага тыдня.